полчаса осталось до окончания выборов президента в Беларуси, и полчаса осталось до площади. Люди идут на площадь со всех концов города. Одна группа отправляется туда с вокзала, и прямо сейчас там на связи оттуда мой коллега Константин Лашкевич. Костя, как слышишь? Да, Андрей, приветствую, добро тебя чую. Что там происходит? Аккурат тепер вот тут на передвокзальной площади приблизно некалькі сотень чалавек сабраліся і адпраўляюцца ў накірунку галоўнай плошчы Кастрычніцкай. У асноўным гэта прадстаўнікі і прыхільнікі спадара Рымашэўскага. Менавіта яны складаюць асноўную масу тых, хто сабраўся на прывакзальнай плошчы. Таксама чакаўся прыход Міколы Статкевіча і прадстаўніка партыі БНФ. Не могу у дадзеную хвіліну сказаць, ці яны тут, але вось гэты натоўп, які о 7 гадзіне сабраўся тут, менавіта цяпер ён сабраўся па вуліцы Кірава у накірунку Кастрычніцкай плошчы. Таксама вядома, што Владзімір Някляеў са сваімі прыхільнікамі і з людзьмі, якія падтрымліваюць яго, скіроўваюцца на плошчу з боку Нямігі. То бок вся акцыя па сутнасці толькі пачынаецца. Андрэй? Костя, я тебя слышу очень хорошо. А вот там в начале акции, пока она еще не началась фактически, есть ли какие-то поблизости какие-то представители правоохранительных органов? Кто-нибудь мешает собираться людям? Тут есть представники милиции. Не скажу, что шмат, але они есть. Поколь никаких проявов, никакой агрессии, никаких перешкодов они не створают. Але такая асаблівасць, што сярод натоўпу, сярод людзей былі заўважаныя людзі п'яныя на падпітку. Менавіта да іх ставіцца як да правакатараў, і ўжо некалькі было выпадкаў, калі людзі проста з натоўпу падыходзілі і падводзілі міліцыю да гэтых п'яных і прасілі іх вывесці з натоўпу, каб не рабіць правакацыі. Андрэй? Да, Костя, спасибо. Что ж, мы будем надеяться, что никто не будет напивать и отправляться на площадь, потому что никому это не нужно. Я надеюсь, что вы туда нормально дойдете, и мирная акция все-таки произойдет, никто им мешать не будет. Увидимся уже там, на Октябрьской площади, через полчаса. Спасибо, я напомню, что это был мой коллега Константин Лашкевич, корреспондент портала Тутбай. Встретимся с вами через полчаса. Выйдем на связь уже с площадью.